Дабрэйшага вечарочку. Як я і казаў у твітары перад тым, як зрабіць анонс на самы першы стрым, мы час ад часу будзем рабіць перапынак для аўтарворца і гуляць у што-небудзь іншае. І адна рэч, якую я запланоўваў раней, гэта трэці Макс Пэйн, у які я раней ніколі не гуляў, хаця мне вельмі даспадобы заўсёды былі першыя дзве часткі. Таму сёння паспрабуем згуляць у яго. Ну што, пераходзім у гульню? Так, трэба крышачку разабрацца, што з гэтага ўвогуле пачынае гульню. Ну, пэўна, самае першае. Не бачу сэнсу чагосьці тут чакаць. Просто пачынаем. На якой складанасці праходзіць? Ну... Хаця я і раней не гуляў гэтую гульню, я ўсё ж спадзяюся, яна будзе не настолькі ўжо занадта складаная. Таму можна паспрабаваць на хардзе. Спадзяюся, я вытрымаю. Я паспрабую не дохнуць. So I guess I'd become what they wanted me to be. A killer. Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got. Say what you want about Americans, but we understand capitalism. You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was, about to execute this poor bastard like some dime store angel of death. And I realized they were correct. Нейкі крыху нечаканы пачатак. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister. Стоп. Гэта ж як заўсёды. Гэта ж Макс Пэйн. Спачатку нам паказваюць тое, што будзе ў канцы. I'd arrived in Sao Paulo a few weeks before. I was working a protection detail for the kind of people who need protection in a town like this. Гэта, я так разумею, хутчэй за ўсё запісанае раней відэа. Таму нейка такое слабая раздзяляльнасць. Of course, that was about to change. Hey, brother. Нейкі яго позірк смешна. How's the cocktail? Scotch. I never mix my drinks. Yeah, at least not on duty. Моцна. Ці не занадта гучаная гульня? У мяне ёсць адчуванне, што крышачку ўсё ж гучна. I guess they call it trickle-down economics. That's funny. It's supposed to be a charity thing. Drink and give money. Даволі дзіўна бачыць Макса Пэйна у такім асяроддзі, асабліва пасля першых дзвюх частак. Нешта не падобна, щоб ён быў на нейкай такой паці. Вечарына, здаецца, не ў ягоным стылі. The kind of people who end up in glossy magazines or body bags, depending on how their luck runs. So where are they all? I see Rodrigo over there talking to that guy. Yeah, I don't know him. Што было ў папярэдніх? Вельмі сумная гісторыя. Сям'ю Макса Пэйна забілі. Гэта было ў самай першай частцы. І гэта крыху паўплывала на ягоны стан увогуле. Ён даволі стаў, ну, такім, ставіцца да ўсяго вельмі пафігістычна.
і пачаў помсціць і шукаць забойцу. У другой частцы, I was mostly working for Rodrigo мне здаецца, Bronco, нават некую a дзяўчыну local сабе новую businessman. знайшоў. Built things, Мона did Сакс, some наколькі я памятаю charity, імя. had things Навряд named ці яна after тут him, будзе. won awards, owned things. Мне здаецца, яна не People. гінула ў другой One частцы. of the trophies he had won was his wife, Fabiana. She was hot and wanted to be dangerous. Some good genes. Усё ж ёсць trying to адчуванне, fight their што way out of a да гэтай cesspool. гульні She'd прыклала married well руку and was now Rockstar. at leisure to regret her Тут good fortune. нібыта я ў GTA. They got гуляю. along as well as any rich workaholic Як in не his вельмі younger падобна era на had Макса liked Пейна to get пакуль along. што. They mostly ignored each other. She spent a lot of time with his cokehead younger brother, Marcello. He was a good-time guy if your idea of a good time was an expensive suit, a bottle of champagne, and nothing это between танцы. the ears. The middle brother, Victor, had just walked in. He was a local politician. Guy was smoother than an oil slick on an iceberg and about as toxic. The rest of the crowd, I didn't know, but I could imagine the types. People who know if they drink enough, they won't have to feel guilty about their good fortune. Suddenly, things turned real ugly. Felt like our hangovers arrived right on cue. Ага. Я зразумеў. Бойка пачнецца адразу. Мне было цікава, ці гэта будзе адбывацца наўпрост у гэтым клубе, ці мы ўсё ж выйдзем адсюды, і тады пачнецца стральба. Всё. Макс Пейн пайшоў на ўрок. What was that? I don't know what the fuck that was. Let's go. Things had gone from fine to fucked up in about a second, and now there were two idiots at the wheel. Clear. Нейкі дзіўны пачатак пакуль што. Got this floor? Sure. All right, look after yourself, bro. Stay safe. It wasn't my own safety I was concerned about, trophy wife or not. I'd said I would protect the girl. I hoped I hadn't lost my edge, along with everything shift. else. It was time to choose, a nasty fall or a bullet to the head. Окей. Так я... Так, что от меня просят? Что зробить? W and Окей. Так. Мінус гэты хлопец. Застаўся яшчэ адзін. Так, стоп, а чему я не... Давай, поехали на врыв, что такое? А где мой shift? Нек прилип нібито. Мне хочеться, щоб я зброю взяв. Так, яны тут нешта гатавалі. Я б тут і застаўся. Выглядае даволі апетытна. Так, все, мне зноў вернули bullet time. That was the boss lady, only this time she wasn't calling for more liquor in her cocktail. Don't be stupid! Don't be stupid! Let her go! Let her go! Зараз паспрабуем выратаваць дзяўчыну. It might have been stupidity or drunkenness, or maybe both. But before I knew it, I was back taking insane risks, trying to save fallen women. Найс. Прыжок з балкона. І адразу басейн. Ну гэта было эфектна. Tranquila! Tranquila! Транквіла? Nós cuidamos disso. Nice work! Што гэта? Hey, you need a hand? No, you? Where the hell's Rodrigo? I don't Чаму know, всіх man. выратавалі? Так хутка? Thanks. Somebody's gotta go find him. Está tudo sob controle agora. Fica tranquilo. Транквіла. Ну гэта, дарэчы, мае сэнс. Транквіла. Транквіла. I imagined the Завтра. elevator doors opening to a firing squad of muzzles. As far as I could see it, the one thing my plan had going was that no Видать, one мы else would be пакуль што не stupid ўсіх enough яшчэ to pull забілі. this move.
Ай-яй-яй. Bronco! What have you done with him? Я ніж не розумію, чому у мене не спрацьовує bullet time нормально. Я зрозумів. Я по звичці з попередніми частками. Мяу, мабука, мяу. Вітаю на стрімі. Бачиш, спробуємо проходити третього Макс Пейна. Ніколи не гуляв його. Q. Ага. Каб скористатися укриттям. Окей. Я зрозумів. Мне здається, меня развалили, так? Ти що? Ага. Так, вядомо. Почувайся утульно тут. Так мы не померли? Мы ще можем стріляти? Так, мені здається, я бачу ще одного. I had to keep moving. Думайся. I didn't want to fuck this up more than I already had. Так, ніяк. Мені здається, Макса Пейна пострелили, і він криху заповолився. Ну-ка, поспробуємо з таким уриватися. Bullet Cam. Стрелять. Ага, я могу заповоливать. Йокомат, здоровки. Это ты про Мабуку? Что будут помылки у домашцы? Ай-яй-яй. Який гвалт. Так, а гэта што? Гэта нешта цікавае. Я пакуль нешта крыху не прызвычаюся, мне здаецца, ўсё ж крыху адрозніваецца кіраванне ад папярэдніх частак. І так і не магу зразумець, I як жа... had to move quick, or Bronco's Так, next bullet time charitable donation would включається be як to the ранее. worms. На левый shift. А як зробити прыжок? Ага, вообще. Не, здається, все те ж саме. Тільки ніяк чомусь не завсёди It looked спрацьовувало. like they were taking him out through the basement. Maybe I still had a shot. Аналітика? Простей, чим фізхімія? Гучить сумнівно. Для мене гучить нібито фізхімія простей. Rodrigo was too rich a prize for them to throw away. Sure, I'd have to work hard to get him Ай-яй-яй. back, but I knew the bad guys Значить, wanted хлопців the зашмат. boss alive. Almost as much as I did. Так. Да отлипни. Так, трапили. Принаймні, мені здається. Де другі? Ага. Легкие теми. Я навіть не веду. Навіть складно уявити, що там можна обмірковуватися на аналітики. Что там могут быть прям легкие темы. Бачите, вам фізхімія подається більш жорсткою. Я все покуль що спробую призвичаюся до керування. Бо мені нешта здається, у перших двох частках простей було bullet time вийти з прыжка, со скоку. Паэшки? А что это такое? Я зрозумів.
Ну так. Господарство, у нас скончивается пейнкиллер. They weren't waiting on my say-so. I had to move. The great thing about being famous as well as rich is the bad guys know who to kidnap. Концентрация, растворальность. Another parking lot rattling with gunfire. Was I too late? Да боже. Ай-яй-яй-яй. До речі, я це що згадав? Це чоловік, я ще школу не скончив. Ось тут справа в тим, що коли ти школу скончаєш, я вже ввогуле нічого не пам'ятаю. Що там було на курсі, що фізхімії, що чого завгодно. Пам'яті мало нічого не застається. Я навіть здивлений, що я ввогуле здогадався, що мені треба зараз по шинам стріляти. Макс, подимайся. Трапний стрел. Mr. Bronco! Не обов'язково це пам'ятати. Ні, ну я розумію, що може не все в житті сапраўды заўсёды може спатрэбіцца, але сэнс у тым, што Rodrigo was in the van. все гэтыя Maybe it рэчы, was time to let him яны, out. ну, як бы лічацца, нібыта уплываюць на тваё абстрактнае мышленне, дапамагаюць яго развіваць. It was time to let the cat out of the bag. Хлопча з мяхом на галаве выбег, нават не паглядзеў, куды бяжыць. You're okay. You're okay. Yeah. Come on, get up. Come on, get up. You're okay. Come on. Крутыя хлопцы, як заўсёды, прыехалі, калі ўсё ўжо скончана. Ei, vocês aí! Que porra vocês estão fazendo? A justiça Que local? porra você acha que é, falando com meus homens assim? Você acha que tem o direito de matar as pessoas a sangue frio? Господарство, гэта Cala a португальскае? boca, cuzão! Continua dando multas. Não põe o nariz onde não é chamado. Vamos! А ось у мене так само такое ж питання. Chama uma ambulância! По деократичним маркам, які я бачу, ну, я маю на увазі літери, мені здається, гэта португальське. You say so. Don't look so good. Я просто на праці не так давно робив локалізацію, і мені, ну, там, для речі одної, мені здається, що ось гэтыя падобныя літери я бачу менавіта ў португальскай мове. Some kind of cop. Different branch of the police, not UFID, but normal cops. I don't know about this stuff, politics. Everywhere politics. Shit, Max, you look kind of beat up. Let's get this lot home Ну and так, then I'll стріляли. get you home too. Come on. Я дома буду криху покоцаним. Пакуль нешта калішыра не зусім атрымоўваецца лавіць пра што сюжэт. Неяк у першых двух частках ён так крыху павольней развіваўся. А не трэба піць усяляку, лухту. And with that, I guess I was ready for bed. Ён уже пэўна стары. Ім у той першых двух частках было даволі шмат гадоў. Ужо другая частка?
гэта ўсё аповеда? A couple Так of хутка? days later, it was back to work, ferrying the boss's broad and his dipshit of a brother out for the night. Я вже so they казав could раней, recover from their brush на with початку стриму, що mortality. мені відчування, нібито Then я again, гуляю в what did I GTA. expect? Ось These все were ж the kind of people who went to nightclubs відчувається in некий вайб helicopters. Рокстара. Fabiana had brought her sister along. Ну, не було такого у presumably Реміді, so коли she вони could робили show off перші just дві how частки. rich and empty her life was. And boy, was she about to learn the meaning of rich and empty. Max, I was speaking to you. Sorry, what was that? Oh, Чекайте, може Макс працює кимсь на кшталт тілооховником? still here. Thanks to you, Max. I owe you my life. It wasn't just him, huh, Таким baby? се... Oh, yes. Так ти б гэта шмат чого I'm sure тлумачила. you did a lot to save everyone. You were probably worried about getting blood on your stash. Very funny. Гайз, до речі, коли ласка, скажіть, коли гульня буде занадто гучна. Spend я ведав. even more time doing something useful. You know she works in the favela. She's the good sister. Oh, shut up. What did you hear, Faba? More bodies turned up where people went missing. It's horrifying. Did someone say Buzz Q? Hey. I'm just kidding, but it is a cool town. Я мало buddy. понял, что Макс Hey, Пейн почувається here we себе are. не у своей толерции такой компании. Saúde. До речі, мне такое адчуванне, что где наогул адбываюцца ўсе гэтыя дзеянні? А гэта Бразілія нейкая ці што? Чамусь мне здаецца, я памятаю, што там нібыта ўся справа адбываецца недзе ў Лацінскай Амерыцы. Like a whore during Fleechy Weeky, as my roommate used to say. You like that, Max? That's pretty funny. Так, Макс вельмі задоволений. Oh, look, it's Alphonse's little Marcelo, Fabiana, it's been too long. Você se lembra da minha irmã, Giovanna? Claro que sim, Fabiana. I'm glad you are still with us. Come, I heard what happened. I've missed you. I would have called, but you know how it is. Didn't want to bother У you. Макса такий знешній вигляд. Типу, що я тут забув? I might have an interesting Навіщо ми сюди back прийшли? in Brad. Well, call him up, homie. I haven't seen him for a while. Last week was Fashion Week. My God, Egypt, but so beautiful. Нека кислотная You know Anastasia? картинка, коли шире. Я поглядел, як Макс Пейн вот такое танчить. Я так розумію, сюди зараз знов ніхто ворветься. Да, тусочники. І такий дід прийшов і позирає на усіх так з докором. Цікаво, що гуляв би, що грав би Макс Пейн, коли б його поставили за діджейський пульт. Nothing but the second best. Why can't we sit over there, man? I love you, but Claudio can advance. Claudio. Fucking Claudio. He isn't even any good. If he were good, he'd be in Barcelona, Milan. He couldn't even make it in Germany. Now he comes back here and acts like fucking royalty. I'll introduce you. Nah, не precisa. Just Так give me a bottle of пострілять champagne. дадуть-то увогуле? This kind of place made me want to puke. I needed a real drink to deal with the electronic music and the robotic people. Я розумію, Макса. Monkey from a fucking slum. He acts cool with me. What's that? Nothing. Say, Max, you're a man of the world. What are you fucking doing, man? Такое ж питання. What do you do about life? Look at me, I'm standing in a nightclub, listening to music I can't stand. I'm 5,000 miles from home, I'm armed and I'm drinking. You don't want to listen to advice from me, amigo. Справедливо. Max, I love you, man. You're fucking real, you know? Oh, shit. People. Fuck 'em. People get me wrong.
Блін, все ж, мені здається, йому тут уже годов 50. Виглядає він уже таким. Ну, його складане життям. Поводле перших двох часток. Thank God he had left. A minute more of his drivel and I would have had to put a bullet in him myself. It soon turned out I wasn't the only one. Зараз накидається, не зможе потім пістолет у руках тримати. Так, я так розумію, зараз почнеться. Ну що, зараз прийдеться усіх рятувати? Да як тут рятувати, Макс накиданий? Воу-воу-воу. Так, дайте шмальнуть. Хто тут ще? Кому ще? Так, я когось пропустив. До речі, треба не забувати, ведаєте, що робити? Я наколькі пам'ятаю, тут є ніяка отшивка. Коли стрілять ворогам у пах. О. Это нечто больше корыстное, мне здається. I knew if I didn't get to the girls soon, they'd be leaving this place with either a price on their heads or a tag on their toes. The doors had been chained shut. I didn't need my Portuguese for Beginners phrase book to work out what was going on. The guy making the noise was the boss. He was sending them around to cut me off from the other side. And sure enough, a few seconds later, I had some company on the dance floor. Все поберли, ці ніхто ще застався. Так, що у нас є вовремя? Давайте просягнем з гэтым бегать. Я починаю вже так потроху призвичаюватися к этому керуванню. Ага, бачу. Все ж часом бывает. Давай, беги. Часом бывает довольно зручно иметь позирк от третьей особы. Ніхто ще? Ти так повольно обмякав. Ну ми не будемо спробувати зараз. А може поспробувати? Є сейв? Я зрозумів. Сейва немає. Мені вельми хотілося його булетами вилетіти просто це шкло вниз. Так, я так розумію, патрони ми збираємо, як звичайно, автоматично. Що таке? Тікайте. Ми зараз розберемося. No, stay in the chopper. We'll need a way out of here. I'll go find the girls. Got it. They came out there. They went that way into the lounge. Go. Get up. Can't stay here. I need you to lock this door behind me. Get everybody else out of here. Son of a bitch. Так, там не забув я ще один. Бляха, я зараз... Ну и светоиллюминация. Жорстненькая. Так, где он? Ниже тут? Ага, бачу.
Так, там є ще один живий. Побігав. Где кто? Про шкло не бачу. Захиляемся, хотел сказать. Стоп, где они? Они ж только что тут были. Да где вы, вылазьте? Так, я тебе бачу. На врыв. Некалькі раз, каб певно було. Як я тебе не зауважу. Давайте позбираем патроны. То я нечто зашмат страляю. В попередніх частках, ну, звичайно, хапало літерально одного стріла, але тут так хочеться випускати і випускати у All this їхні голови. unfinished business, and all I could think about was my unfinished scotch. Тихо. Much as I like to Я так indulge дерзко in выходжу. self-reflection, this wasn't Давай. the time. Есть? Есть кто-нибудь? Como assim? Você tá com algum problema, cara? Deixa ele em paz. Fica Whatever the hell they were arguing about, it was time for me to add my 2 cents. Мне не подобаецца, што у нас зусім не засталося пейнкілера. І я нешта не бачу, каб ён тут валяўся недзе. Што яны I had no гатовяць? choice but to keep pushing forward. Гатуюць агонь. Неправда, я не так уваходив. Я улетал. We're still Литерально alive, залетел. at least. This crew was starting to look a lot like friends of the Ты gate перший crashers будешь at last забитый. week's party. These guys had some real issues with the Broncos. They were Давайте, кто back to перший? finish the job. I figured it was time to start Так, doing mine. бегуть. Готовы? Колькі яшчэ засталося? Дарокі асмадае. Як бачыш, спрабуем за Макса Пейна выратаваць нейкую дзяўчыну. Не то ў Бразіліі, не то ў Партугаліі, пакуль невядома. Адпачнем. Подбегайте сами. Все, больше нікога не будзе? Так, а чаму ты не бежал, пакуль я ляжаў? Так было зручно. Прыгажосць. Я не разумею, гэта нейкія адшыўкі ці што гэта, што яны паказваюць? Так, ну что? Разбегаемся. І нікога. Я, бляха, я не побачив, я не у ліфті літерально їхав. They were headed for the helicopter pad. I had to get to the roof before Giovanna and Fabiana left on a one-way flight. Що зараз буде? I knew this Boss was a Шрубальот? bad idea, but in the continued absence of any good ones, I decided to go with it. По підйомнику лазаємо. Класика. What a view. I
guess my time in Sao Paulo wasn't quite the paid holiday in the sun I'd been promised. At least I was getting Бляха, shot не, at by натурально a босс depressed вертолет. psychopath. Ну, супер. These guys weren't messing around. This place was like Baghdad with G-strings. A couple of more seconds and I'd have given some poor street cleaner a crappy start to his day. Now, I had a ride to catch. Серйозно? Да ти старий. Ти куди? Ти що робиш? Come on, come on! Jesus, Max, I can't leave you alone for 5 minutes! What the hell happened in there? They jumped us. Same guys from the party, I think. They Це далі так, ми так і не вирятували дівчину. But he's here now. Просто злетели. I'm just a guy paying you lots of money to protect me. Yeah, what were you drinking? Bet your ass I was. You try staying in there for 5 minutes sober. Oi, Oля! Look, there they are. Так, пам'ятаємо, без этого хлопця ми забиваємо першим. І він бив дівчину на просто твар. You can't just leave her! Max, Такое you gotta do даровать something. нельзя. Come on, get the rifle back there! О, ось гэта мне подобається. Серйозно? Як я не поспів? Ну, ретрай. Так. Теперь мяне забили. Окей. Да что такое? Все? Теперь отрымалось? Making a run for it. Hey, hold on! Swing it around! Боже, кто? Move, you're gonna lose her. Max, shoot that bastard! ¡Hijo de puta! Так. Гэта нейкі негатыўны хлопец. Все? Всех забили? Shoot him down! Shoot him down! Бляха, это был напруженный момент. Stay on. Don't worry, I see her! What are you going to do about Fabiana? I don't know. I'm taking it one sister at a time for right now. Так, якщо хто-небудь підбіжить до дівчини, я стрельну по яйцях. Я попереджую. Hold him or do something, man! Move, you're gonna lose her. She's headed for the roof. Gotta get around this thing! How is this getting around it? Выпустить уже колеласка с этого шурболета, да, типа бегать кверху. Oh, look, there she is there. Так, где он? Ніхто ще? По яйцах. Я не розумію, куди стріляти, нібито кропка неактивно стоїть. Ти живий? Ніж це не шансую сьогодні к этой дівчині. She's headed inside, Passos. Get us down there. All right, I'm headed to the helipad! Shit! Stop! Look out! Ёптыть. Max! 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 Да вы серьезно? Стоп, я могу сбить? Так, гэта было спачатку трэба рабіць. Я неяк нават не заўважу, што ў нас зараз ляціць ракета. Да калі ласка. Косплеем малпу. Найс.
Вось цяпер я нават і не супраць, што Rockstar прыклалі руку да There was a гульні. goddamn army of these goons. Цяпер гэта Clearly, somebody wanted these girls вельмі bad. дарэчы. Or maybe they just assumed the Broncos security team consisted of more than a drunk American has-been and a Brazilian never was, who should have paid more attention in flying school. Either way, I needed to find Giovanna before they did. О, нарешті, знайшли пейнкілер. Temos a mulher do branco. Foi por isso que viemos aqui. O Serrano vai cortar nosso saco se ela escapar. Vou gostar de matar essa puta. Так, неяк я гэта... Вельмі недарэчна зрабіў. Так, я чую, нехта там яшчэ ёсць, але... Ага. Здарова, хлопча. Нехта яшчэ ёсць? Ён жывы! Так, бачу, бягуць. Мабука, табе там як? Пад гукі стральбы дамашку рабіць. Так што тут? Блях, пакуль я тут збіраў лут. Так, я нешта не разумею. А якая тут яшчэ зброя валялася? Ну такое у нас ёсць. Ладно, подхиляемся. Пейзаж цікавий, тільки нейкі крыху намалёваны. Дарэчы, паглядзіце на аўтамабілі. Як у Кіберпанку 2077, там такая ж лухта. Ай-яй-яй, болюще. Так, засталося двое. Давайте сами идите сюда. Да як ён не памёр? А ось я зараз помру, мне здаецца. Ну, мне, дарэчы, радуе, што тут даволі шмат патронаў і можна сапраўды не эканоміць. Але мы пробежимся, позбираем. Так, гэта нешта цікавае. Давайте замест вось гэтага возьмем вось гэта. А, не, стоп. Я, відаць, неправильно зразумеў. Я думаю, что я беру зброю на замену того, что у нас зараз есть. Так я взял, выкинул. А як я это зробив? Мы полежим так покуль, на усялякий выпадок. Може раптом. Так, я чую. Давайте подловим его.
Як ми? The odds on Giovanna still being alive were getting worse by the second, and if Fabiana wasn't dead already, I was guessing pretty soon she'd start wishing she was. Это- I was up for one god-awful performance Про review. кого він зараз каже? То я ніяк не зовсім... This was a mess. Where the hell was Сямя, Passos? что я маю We на were увазі. two failed cops failing miserably at being bodyguards. He approached everything with about as little preparation as I did. Maybe that's why we got along. Giovanna! Giovanna! Max! Over Я сподіваюся, нам накинуть яще пейнкілера. What's happening? Where were you? Are you all right? Інакше буде доволі Look all складно. right. Don't worry, we're gonna get you out of here. Passos, where is he? Is he okay? Had to make a quick detour. Ніка я He's набрудне. fine. He's right there. My God. It's Raul! Giovanna! What are you doing? Giovanna! Hey, Ніка, вось гэта... Я не ведаю, як это Seems like I называецца. wasn't the only guy Аператарская around праца. here who had taken his eye Крыху off the дзіўна, ball. ўсё пастаянна... okay? My weakness was Трясется. the drink. Passos was the sister. Things were turning pretty ugly in this town. The boss's girl was gone, and part of me wished I was too. Вось гэтыя глічы перыядычна на экране. Нібыта гэта наркатычны нейкі сон Макса Пэйна. Макс Пейн бавіць час. З гульні ў гульню нічога не мяняецца. Ну і навошта ты гэта зрабіў? Well, what choice do we have? We have never paid out ransoms before. But I don't know. То бок, я так розумію, яны ўсё ж кагосьці ўзялі ў закладнікі, так? What about you, Max? I don't know. I'm No no tak, expert tak. on hostage negotiations. I know people who are, but they're in America. We don't have time for America. I know you're right, Marcelo. It's not like I don't have the money to pay. Father made a lot of money. We have always been targets. We all know that. But much as it pains me, I don't see we have a choice. Maybe after we pay, we find out who did it. We have them. Я так разумею, это ўсё ж гэтую дзяўчыну так Think is ўсё ж targeting скралі. your family. Haters. Who can say? І вось яна зараз у This country's not закладніках. easy, you can see that. I have tried to do business the right way, but that's not always possible. Of course I made enemies. А, But все. I've also paid a lot Бачыце? of bribes. Яго рамка з фотаздымкам. Я дакладна разумею, што яны пра яе размаўляюць зараз. Probably that street gang trying to get at me. I don't know. People I know have tried to reach out to this group. Comando Sombra. They're Команда not from Сомбра. any of the favelas around here. They're linked to the drug business. Now, what have I got to do with drugs? Nothing. Everybody loves money. I just brother. want my wife back. We can take the money to them. Я думаю, гэта чиясь дачка. Гэта ягоная жонка. Так, закинули на нейкі стадыён. Sem fazer barulho, sem fazer cagada, hein? Хлопцы, а вы наогул не чуеце, што ззаду нехта ідзе? Vocês aí parados, filha da puta! Here they come. Нешта мне здаецца, гэта нейкая пастка. Hey, put the gun down. Put down your gun. Bota essa arma no chão agora! Slow, slow, slow. Não faça nada Здаецца, наш estúpido. толькі што развялі на Me грошы. mostra o dinheiro. What's he saying? Open the bag. Show me it's full of money. Яны не падобныя на тых, хто кагосьці трымае ў закладніках. Нейкія бандзіганы проста. Так. Стоп, у нас шмальнули?
Нас поранили? Apparently, someone up in the nosebleeds didn't like the game we were playing. The money was gone. Це это моносак з другої частки вернулася. Із носа своєї снайперки шмаляє. They were well-armed professionals, and I was боже starting to мой. feel decidedly amateur. Я не протягуюсь. Ну ми живі. You okay? Yeah. All right. Я так розумію, коли б я There's gotta be a first aid більш kit around повольно here somewhere. біжав, мене б все ж застрелили. I've been shot more times than I could Супер. remember. Знов But this felt пейнкілера different. нема. Maybe fate was ХП sending me a нема. message, trying to tell me my luck was finally about to run out. Or Поранений. maybe I just severed an artery and was bleeding out like any number of fools who got shot playing with guns. Either way, Макс, тебе I не, was не failing fast. хистає у боки. Man, Ми так просто назираємо за гэтым, нічого навіть заробити не можемо. at least one of us had a gun now. That raised our chances of survival all the way from nil to Стоп, а slim. что это за стадион на углу? Это футбольная некая команда? Ну хотя так, мы же в Бразилии. The Ніхто guy with the познає bag футбольних must have got гравців? hit. He's bleeding all over the place. He's not the only one. Come on. I think he went this way. Дай мне так само So пистолет. this was it. My easy retirement money. My blood-stained 401k. A chance to drink for free while chaperoning socialites around town, Будем making вешалку sure the отбиваться. poor people didn't get too close. The brochure sure С didn't рушником. mention any of this shit. Зараз боти зберемо і будемо просто кидати ими у ворогу. Да я не можу хоч ще йти, я загину зараз. Так, стоп, може тут пейнкілер не дієш? А, я навіть не повсюль можу ходити. Wait here a second. Да дайте поглядеть. Цікаво. Дайте поглядеть. Всех розвалив. Друже, ти може за мене тоді гульню Looks like пройдеш? I missed all the fun. Ти і так добре, ну, даєш раду з усім. You see there, Grandpa? Come on. I'm getting flashbacks to that wedding we worked in Aruba. Yeah, back to the good old days when I thought I might actually like this job. Гол! Dumb sport. А Максу Пейну футбол не подобається. Hey, careful, my friend. That's blasphemy in this town. Я думаю, вона зараз застрелить за такі слова. You okay, bro? Never better. Whose idea was this anyway? Самая жорстка образа. Сказать, що тобі не подобається футбол у Бразилії. Is it bad? Could be a lot worse. Here. Thank you. Пейнкілери знайшов? Right. Да, хлопче, подлатай Here we go. мені. Put the sleeve up, come on. All right, don't be a pussy. Тобі So пусі. what now? We make sure Тобі that б отак стрелять, right тобі clowns get the пусі money. каже. Who the hell do you think that was? Tried to gate crash our little wine and cheese party. I have no idea. This is Sao Paulo, brother. Could be anyone. Anyone with access to high-powered sniper rifles and trained killers. That's pretty much everyone. Great. So what now, Einstein? Well, I guess we get these Comando Sombra their money and make sure they know we did not try to trick Ну them що, нам otherwise. дадуть Fabiana, нарешті she won't урватися? come back to such a shame. Caralho, mano, não faço Хлопці, у вас нема Vamos шансу. estrada, cara. Nós precisamos sair daqui. Vamos vazar, vamos, vamos. Onde é a saída? Come on, come on. Мені ж то бухтять. Eu sabia que essa porra ia dar merda. Quem foi o filho da puta que teve essa ideia de estádio? Так а тебе 6... А.
Ай! Булетами зловили пулю. Ну, просто по нозе трапили кулею. Так, я могу так з разбегу ворваться. Пригожа. Мне подобається. Sao Paulo lived and died this game. Так, почекай. That day more than У меня есть most. важная справа. Come on, move. Ну, почекай. Так, а тут чомусь не отрималось. Бери, бери. Ты спозднился. Так, сэр. Так, наколькі я бачу, ідзе рейд ад богеми. Ты спозднился. Так, сэр. Вітаю, генералів. Дзяніс так само вітаю. Вітаночки району. Ты Вітаночки. спозднился. Так, сэр. Як бачите, проходимо третього Макса Пейна. Хлопша, ти не бачиш, Ты що ми... спознился. що ми- Так, А, сэр. це наш. Я ледь вису гэтага хлопца не шмальнуўся зараз. Я забыў, што мы з напарнікам бегаем. Гэта ж Макс Пейн, усё так. Ты Бачыце? спозднился. Так, сэр. Нейк ён дзіўна трымае стрэльбу. Глядзіце, дарэчы, што пакажу зараз. А? Як вам такая прыгажосць? Ты спозднился. Так, сэр. Нішто сабе вас. Аловак, вітаю. Сэндмен DMK, вітаю. Ты спознился. Так, сэр. Балбаев, они былі. Усіх вас вітаю. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Дзякуй вялікі, што далучыліся. І дзякуй вялікі табе, Богема, за рэйд. А, Let's see if this thing ты works. про тое, што ён так трымае адзіна, бо рука? Баліць. Ну, ага, ты ведаеш? Можа, Nobody праз there, гэта. you crazy fool. Да ідзем, ідзем. Стоп. Важная справа. Імерсіўнасць. Мы ў Бразіліі як-ніяк. Ведаеце што? Зараз. Давай. З прыжка. Галавою. Давай. What was that in Ada? Ладно, будзем лічыць. Атрымалася. А нам куды? So what am I, the button pusher? А, у Богемкі рука боліць. You're so good at it. Ты таму сёння запускала Job. стрім так паглядзець Day Марылю, at the office, huh? а не гуляць у Should have known this штосьці? wouldn't end well. Didn't even begin well. It was hardly a textbook hostage exchange. I guess I must have skipped that class. Okay, come on. Let's go. Ну, Богемка, зычу хутчэй адчыняць. Where the hell's he going? Спадзяюся, нічога дрэннага. What do we got here? Does he have the money? No? But he might be able to tell us what the fuck is going on. Seu filho da puta. Нешта дрэннае кажа на португальскай. Quem são os francos atiradores? Não estou pra brincadeira. Так, выздоравливай хутчэй. Quem são? Quem você tá enganar? Trouxemos o dinheiro. Дапытваем хлопца, які датычны да таго, што адну дзяўчыну узялі ў палон, схапілі. Таму ён зараз атрымоўвае па справах. Дык ты скажаш што-небудзь? Vou contar até 3. Гэта занадта доўга, я зараз не вытрымаю. Says he doesn't know who the snipers are. No shit. Ну всё, пайшлі. Пайшлі. Heads up. Here come his friends. Ти куди на трибуну залез?
Something tells me we're heading in the right direction. Straight on here, I'll cover you. We gonna do this? Давайте з гэтым паспрабуем пабегаць. І пахілімся, бо зараз загінем. Це быў вельмі непрыгожы ўрыв. Son of a bitch. Які ў яго быў выраз твару. Looking forward to getting out of this shithole. Адкуль ён выйшаў, More дарэчы? trophies and game plans. It had been Не a дарма я very сюди long зазирнув. time since I'd had one of either. Знайшлі пейнкілер. Let's go, Max. Бягу. Come on, let's move. Ну почекай. Didn't sound like we were the only ones getting shot at. Who the hell had tipped these guys off? I didn't know what to think anymore. This town had more smoke and mirrors than a Теперь я strip club худший. locker room. In there. Nine Raven Cemetery. Вітаю, до речі. Так, зичим Богеміусі хутчэй Essa porta aqui, Начунять. depressa. каб Єрика рука перестала болеть. Ei, peraí, não me deixa aqui sozinho. Поспіху Максу, так. O que, seu viado do caralho? Дякую. Cadê a porra do Ziro? Vou meter uma bala na sua cabeça, filha da puta! Почекайте, Ei, morre, Кто наши? favelado, filha da puta! Eles devem ter ido por aqui. ну забілі, певно, не нашого, так? They seem nice enough. А я не ведаю. Нават не ведаю, што тобі хлопча адказаць. Я не разумею, хто гэта. You tell me. I don't think so. Яны таксама не ведаюць. Ну, відаць, яны на нашым баку. Хаця, можа, гэта ўвогуле іншы, трэці бок. Caralho, porra! Puta que pariu! Ай-яй-яй. Come on. They're going after the cash. I've had enough of these fools. Да пачакай, можа, няхай яны проста перабіваюць. Так, гэта сапраўды трэці бок. Ты спознился. Так, сэр. Марк і 666 С. Вульф. Вітаю. Так, я бачу, там яшчэ адзін не збегае. Макс, падымайся. Падымайся. Ай-яй-яй. Прямо в око. Колькі стрімеры ў чаце авой. Ну так. Так. Max, come here. A little late to be giving him his last rites, don't you think? Look at this blackjack. This is high-end gear. These guys are seriously financed. Гэта, дарэчы, мне здаецца, той самы I'll get you снайпер. one for Christmas. Come on, let's Є, keep які moving. по Still нам got a шмаляв. sniper on us. We'll deal with him first. I only got one shoulder left. There's no time. The money will be Не, long гэта не gone. ён. You gotta stay on the guy with the bag. А вось I і might have ён. written a book on dumb ideas, but Так, а что Passos нам sure треба? wasn't Бежать afraid и to что? come from it. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Мені здається, він зараз шмаляє. Так. Треба було хутчэй. I didn't give a damn about the money, but I knew what would Думаю, happen гэта to было Fabiana болюче, if the сапраўды. wrong people got paid. Так, все, бежим. Да не включай, бежи ты просто. Зачиняй двери. Так. З огня до полумя. Что это за... Что это за скок? Давай. Врываемся.
Look out! Так, бляха, один не помер. Кто еще остался? Кто? Так, мы с позиции лежа будем. Патроны скончились. Не-не-не-не. Збройте. Да почекайте, у меня патронов нет супротив вас. Треба було економити. Так, мені здається, ми зараз загинемо, бо у нас ні пейнкілеру нема, ні патрону. Все? Почекай, друже. Я не можу рушити далі. Треба позбирати що-небудь. Гэта виглядає, до речі, цікаво. Хоча там може літерально така ж, як у нас була. Sniper friend should be just up Why here. do I always get to go first? Так, я туди не пойду. Давай, ти перший. Іди, іди. Так, мені здавалося, ніхто стріляв. Чи мені подалося? Башу пейнкілер. It was time to introduce our sniping pal to something more intimate and short range. Ага. Так, я тебе зауважу. Та ж- Макс Пейн сьогодні не вельми скокає. Тому... Я його не заважив. Козел. Right behind you. Why do I always Так, get to go Альналі. first? Let's move while we got the chance. Як він збіг? It was time to introduce our sniping Max. pal to something more intimate and short range. Давай по яйцах. Так, отрималося? Так, -1. Давай. Давай, наворую. У меня не шмат хп. Ladies first. Ladies first. Isso não vai ter final feliz pra você, mano. Что с нами? Где мы? Wait! Caesar! Так, треба переставати гэта робити. Калі мы побач з дзвярыма ці са сцяною нейкай. Так, ведаеце, мяняем план. Спачатку бярем пейнкілер. The smell in this place Потом reminded урываемся. me of how long it had been since I'd had any food. A drinker eats when he's loaded. A real drunk eats when he's not. Мне подається, ці нас адхіліла. It was time to Гульня, мені здається, introduce нам our допомагає. sniping pal to something more intimate and Щоб ми не short загинули range. так хутко. Так, бярем одразу на всякий випадок. Ідеться, що давайте з берета їх поспробуємо розібрати. Так, я пам'ятаю, один стоїть. All right. This one's Ось yours. тут я його бачу його стрельбу. Але я не буду, мені здається, висовуватися, поки я туди сам не уварвуся. We gonna do this or not? І ще один там. Знову ж я вже бачу, але так. Ну давайте, ладно. Ты спозднился. Перший готов. О, это болюче. Флібек. Вітаю на стрімі. That guy was getting annoying. Радий Know бачити. about the exchange. This is Sampa, bro. That kind of cash doesn't stay quiet for long. And these kids like expensive toys. Here, put this on. Це було напружено. Have a better chance if we split up. This looks like we know what we're doing. Yeah, right. Don't speak too soon, brother. Так, тепер у нас є снайпер. Looks like it's coming from the stands. Тепер перевага на нашому боку. Shit, they got the guy with the bag.
Stay here. Cover me. I'll go after him. Hey, keep your headset on. Look, I'll deal with the guys on the other side of the fence. You take the others. Whatever you say. Я ж тых стреляю. Все правильно? Тихо. Так, мы живые. Ну, мне здається, я навряд чи отсюль траплю з дробовика. Що зараз відбувається? А. Гэта мы павольна ў слоумо паміралі. Так, ну не дрено. Так, покуль полежим. Бля, полежали. Тихо. Подъем. Яшчэ один пришел. Хлопцы, в откуль. Фу. Запавольнена вельмі карысная рэч. Мы, дарэчы, пачалі праходить же этот, ну ты памятаешь, The Outer Worlds, і я там з таким задавальненнем цяпер карыстаюся запавольненнем часу. З гэтым настолькі прасцей гуляць. А, я зразумеў, чаму мы папярэднім разам загінулі так хутка. Вось чаму. Мы падараваліся на гранаце. Окей. Нешта у нас вялікая праблема з патронамі. Давайте пакуль пазбіраем патроны вось для гэтай зброі. Так, не, трэба ўсё ж пачынаць эканоміць. Не рассаджваць у аднаго ворага па 10 стрэлаў. Гэта было нечакана. Стоп, гэта у нас ліхтарык? Так, пейнкілер бачу, а што далей? Куди рушить далей? Я нешта не зразумеў. Ці нам наогул не сюды? Здаецца, нам наогул не сюды. Господарство, я не ведаю, куды я зараз іду. Я не ўпэўнены, што гэта правільны шлях. Стоп, гэта наш хлопец. Дыка нам куды? Может, сюда? Это двери? А, боже. Нет, стоп. Не думал, что калісьці заблукаю Максі Пейні.
У нас есть хоть некая мапа? Я нечто не бачу? Куди далі рушить? Так, стоп. Нехто дихає. Ці гэта Макс Пейн дихає. Слышь? Куди мне істи? Подкажи, калі ласка, я не ведаю. Куди ты глядишь? Выходь, мы всех забили. Мне здається, я нечто роблю неправильно. Господарство, сярод тих, хто зараз на стрімі. Хто гуляв третього Макса Пейна? Що мені треба робити зараз? Ніхто розуміє? Ну, у мене немає ідей. Ми спробували пройти тут. Але тут зачинено. Плечо глядя, як він гуляє. А, так это, розкажи, калі ласка, як ён гуляв, що ён тут робив? Не пам'ятаєш? Не глядів літерально в гэты момент? Alright, I'm inside. Looks like a VIP lounge or something. I'm gonna check it out. Колькі, я 20 хвилин шукав гэтыя дзверы? Quem é, menina? Alguma alpinista social aí casada com algum cara rico. Mesmo? Це вам за те, що я шукав двері. Так, мене знову... Тихо, тихо, стоп, стоп. Так, ми зараз возимо подрихтовані. Одразу з тої зброї, у якої є кулі. Looks like a VIP lounge or something. I'm gonna check it out. Neves vai nos matar, hein? Se a gente não voltar com dinheiro, né? Quem é, menina? А, я ведаю, що проблеми. Мені чомусь змінили зброю на берету. Mesma história de sempre. Ele tá aqui! Хто ще живий? Ali, porra! Você não vai sair daqui, seu merda! Caralho, me corre! У руку. Caiu! Que foi aquilo? Ага, висунув голову. Здається, це було болюче. Давай, давай. Подиходься, подиходься. Я ще є хто-небудь? Так, бачу, біжить. Ну ми полежимо, почекаємо. Яка зручна поза. Давай, давай, подиходь. Хто наступний? Все, Макс, поднимаемся. Давайте позбираем крыху патронов. Ведаеце, мне пакуль што вось гэты аўтамат падабаецца больш за ўсё. Перескокнули. Стоп, это что такое? Тихо. Я на мемарыял глядзеў, ты куды? Я так разумею, гэта нейкі памерлы футболіст. It was
was time to get out of this Hall of Fame before somebody added my Это face to паска. the wall. Так, до речі. Підходиш, заліпаєш. Я так розумію, можна почитати? Claudio, their golden boy. А щоб коли я підійшов, активував би эту катсцену і вибіжав би хлопець. Мене б забили? Так, это что нам сказали, что мы знайшли ніякі уліки зараз? Клюз, що не мали на увазі? I don't know. Looking for something that ain't here, I guess. Так, тепер я веду. Гэта тыя двері, праз якія трэба праходзіць. Looks like some kind of maintenance elevator. Where you headed? I'm going up. Я тут хожу, все роблю. Ён там Guess it's nowhere стоїть. nice. Ніяк нам не допомагає. Nope. Just people shooting at me. Our surprise guest brought a lot of friends. All right. I'm in the upper stands. I see you. Ось ж гэта місія крыху нагадвае місію у другім Максі Пейні з Моною Сакс. Хлопці, ви де? Так, все, ми загинули. Граната? Не, ми живі. Я покуль полежу, почекаю. Що до нас прибягуть? Стоп. Там нехто стоїть? Хлопці, я тебе бачу. Ну, уру! Где ще один? А. Так, мне здається, під нами граната. Ну все. Ну все. Так. Я не ведаю, навошта яны так робяць. Куды? Бляха. Под ноги прям киданули. Выродки. На тобі по яйцях. Не подобається. Як Макс катається по лестниці. Бляха. Ну, треба нешта рабіць. Яны нам просто адразу у ліфт закидваюць гранату. Так, і тут не один наш был. Хто ще застався? Не-не-не-не, поднимайся, поднимайся. Все. Макс, тобі нормально? Зручно? Ладно, все, поднимаемся. Ти ж так само снайпер, ти і займайся гэтай справой. Стоп. Где он? Да я иду. Зараз знов 1,5 години буду шукати, куди бігти. Ага, так, стоп. А я змогу його отсюди забрати? Я б бачив голову, мені здається. Не, не трималося. До речі, ледь не пропустив пейнкілер. Що, на урив?
Гвалт. Бесконце гвалт. It's all clear up here. What about the kid with the money? I don't even... Must be still in this section. Hang on. What's happening, Passos? There's a whole gang up ahead of my way. I'm almost out of ammo, bro. Making a run for it. All right. Можна кришечку перевести Try to дух. clear you some space. А, так, стоп, наша шарга, так? Тепер ми за снайпера. Going back in, bro. Так, такая смешная гэта режиссерская операторская праца. Это бежит так недоречно. По яйцам. Я для тебе не... Да где? Дайте керування. Так, не зовсім туди, куди. Миссия Кадимовская? У Metal Gear Solid нечто подобное было? По яйцах. Я тлумачу, що ми так роблю. Я вже казав раніше, тут, наколькі я пам'ятаю, є нейка отшивка. Калі спакладаць людей. Damn, it's locked. Try the other side. Знову не скончили. There's 3 more in front of me, Max. Є ще 3, а де? Бачу. Now take out the other 2. I can only shoot one at a time. With them getting closer. Pull the trigger, bro. Тір нейкий. На всілякий випадок перезаразимся. Stay down. There's about to be some real trouble, Max. Так. Вельмі трапний стрел. Пакуль я глядзеў у іншы бок. Да яго падышлі. А дзе, адкуль? Come А, on, buddy. I'm taking some serious heat. ну адсюль пачынаю. Here's one more of them. Look, right behind me. Max, on the other side. Дзе яшчэ хто? Shit, where are you coming from? I got it. There, come on, Max. This doesn't look good. Прабачце. Вельмі напружаны Right момент. on me. Посрацы. All right, I'm making a run for it. Бежи, бежи. Ай-яй-яй, ай-яй. Колькі їх? Один? Пэўна, ўсё ж гэта даволі балюча. That was too close. Та I'm нема getting за it што. done before any more show up. I'm clear, Max. Зноў гэтая кіслотная з'ёмка. Damn, bro. That wasn't Боже fun. хто. Listen to me. You head for the chopper. We need to be ready to get the hell out of here. I guess I'll stay on the money. Sounds like a plan. Я так разумею, вось гэтая дзёрганая з'ёмка, яна ўсю гульню будзе, так? Max? Shit. Now we got another sniper on me. So let me deal with this guy first. All right, bro. I'm moving too. Stay in touch. Я разумею, што аператара, які рабіў гэтую сцэну, вельмі добра з вестибулярным апаратам. Але я не настолькі моцны. Не, вельмі стылёва. Толькі я хутка званітую ад такога. Фух. Не то слово. Макс. Згодна. Макс терпіць, і ми терпім. Так. Неяк занадта ціха. Вось гэта дакладна пастка. Place was like Yeah? Fort Knox. Hey, Passos.
Pasos. Ці гэта Hey, I'm the шанец security перавесці guy. дых. Where are you? I don't know. Somewhere in this goddamn stadium. Jesus. What's going on there? I think the guys that came to rob us are coming to finish the job. Які пригожон. Remind me again, who are these fine gentlemen? Some kind of paramilitaries, I don't know. Paramilitaries? Right-wing guns for hire, ex-cops military, I don't know. Карацей, нейкія ваенныя They наметы. can handle weapons. What's going on now? Guy's pleading for his life. He's saying that Fabiana is being held at the docks of the Chete River. Ну, хоча з іншого боку, я так розумію, той хлопець, який там зараз на коленях стояв, доволі гучно розмовляв, тому його навряд чи почули. Як, до речі, зовуть нашого сябра, який нам допомагає, якому ми допомагаємо? Take care of that guy in the IT tower. Я нечто згубив, як він його називає. I'm gonna make a run for the light rig. I had a hole in my second favorite drinking arm, and the only way we were likely to get Fabiana back now was in Бачите, про що хвилюється Макс Пейн? Про те, що йому простріляли руку, з якою він, звичайно, користається капіть. Кап тримати келих. Ти спізнився. Так, сер. Алівса Ал. Вітаю на стрімі. Я сподіваюся, я правильно прочитав. Так, ховаємося. Помри. Стоп. Розумієш його? То бок ви літерально у однолькових зараз обставинах, так? Ой, ведаеце, што я заважыў, што трэба націснуць нешта. Метасэнсы? Гэта, вось гэтая сцэна, гэта адсылка да чагосьці? Да ну як так? Так, я памятаю, іх там двое было. Да адліпні ты ад гэтай сцяны. Так, стоп, я так... Тихо, беги. Бежи, бежи. До побольшения. Хлопцы, у якости подушки были только что. Так, а я могу катиться по лестнице? Так, стоп, нет, уже снайпер. Нет, назад. Макс, прыгай. Макс, прыгай, кажу. Тварь. Крышечку позбираем патроном. Есть что? Макс, прыгайте, як старый уже не быто. Так, пенкиллера у нас нема. Okay, I'm going up. Good. Make it quick. Believe me, I ain't gonna drag this out. Только я сказал, что пейнкиллера у нас нема. Подстрим котлетки готовишь? Ну тут шмат, ну та шмат даволі мяса на стріме. Мне здаецца, гэта самае тое. То, што заўсёды аб кожную сцяну ебошыцца, калі прыгае. Ну, я так разумею, гэта ўзрост. Ён чалавек ужо стары. Так, як у першых двух частках скокаць ужо не атрымоўваецца. Так, гэта не хоча выходзіць. Так, бежим, бежим. Макс, бежи. Бежи, бежи. Так, по лестнице мы больше кататься вниз не будем.
Я так зазирнул одним оком. Сами подыходите. Где наступне? Кстати, ведаеце, што я, дарэчы, заўважу толькі што Макс Пейн, калі прыгаў, мне здаецца, ён даволі балюча даўбануўся спіною на лесвіцу, і у нас паменшылася ХП. Хаця, можа, это таму, што... Так, стоп, што адбываецца? Ты живы! Думаете? There was only one way up there. Так, стоп. Я памятаю, што мы залезли сюды і нас знялі адтуль. Так, трэба было адразу памяняць зброю. Believe me, I пошел. ain't gonna drag this out. Так, і там третій яшчэ быў, так? Ага. Прыгай! Я, дарэчы, не ведаю, но ў некаторых выпадках у меня не атрымоўваецца ўключыць Sal булетайм. Paulo's most hallowed place of worship. Looking back, it was strange how the cops never showed up, but things had a habit of Ну, only я ж казаў, making sense to я me, хачу выпіць looking гэтую back адшыўку, long after I'd run якую out of даюць time to fix them. за тое, калі спакладаеш сваіх ворагаў. Я так разумею, вось тут... Хлопцы, а вас не зашмат? Макс, Макс, ты куды? Макс! Не! Блять. Говна ковалок. Прыгай. Что ты робишь? Прыгай, кажу. Тваробоплот. Так, я памятаю, іх там стаіць двое. Дакладна, і трэця яшчэ. Ну все, врываемся. Давай. Так. Урыў у стылі Макса Пейна. Тваром оплот. Потым страляем. Да ты помры! There was only one way up Помры! there. Фух. Дарэчы, а дзе індыкатар булетайма? Гэта вось гэтая полоска побач з ХП нашым. Okay, I'm going up. Яна проста першых двух чатках крыху інакш выглядала. Ну так, на всялякі выпадак. Каб дакладна ўжо не ўставаў. Окей. Я так крышачку зарыентаваўся, куды нам. We'd have destroyed Sal Paulo's most hallowed place of worship. Looking back, it was strange how the cops never showed up, but things had a habit of only making sense to me. Looking back, long after I'd run out of time to fix them. Мне падабаецца, як мы кожны раз у булетамі ловім на сябе кулі. Вставай. This is a bad idea. Во-во-во-во-во. Бляха, я не туды трапіў. Вось гэтая сцэна нібыта пад мяне была. Ну гэта ён зрабіў зараз. Як ён так падлічыў? Вы бачылі, што...
Старий, а ще майось. I know. You know how to make an entrance, bro. Now let's get the hell out of here. Хлопці перемігнулися. Так. Да, Макс, не хвалюйся, ты сможешь пить. A gente tá sendo pago pra pegar o dinheiro. Não aqueles dois. Пошанцевало. At least we know where she is. Yeah, fantastic. Another good day's work. Trouble seems to find us, Max. Sure, trouble finds us the same way you found me. Slumped in a bar, drunk on self-pity. Один, I've been что sitting потребно at the Максу. bar for 3 hours, or about 5 years, depending on how you looked at things. I tried not to look at things. I tried not to Это think ён у about адзенні з when другой it was часткі, that my дарэчы, так? existence became less about the things that make up people's lives and Ну, more принаймсі, about the подобно доволі. holes that losing those things leave behind. But I wasn't doing a very good job at it. Макс, тобі гэта не трэба, наркотики гэта дрэнна. These pricks had been annoying me for days. They were typical Jersey rich kids. The ringleader, I think his name was Tony. His dad was some well-known hood Цікаво, хоч drug dealer, одна перестрелка не буде починатися з killer того, in що the Макс New Jersey п'яний? community. Line them up, line them up, line them up. Let me ask you a question. Let's go. Чи так лепі стріляється? Where the fuck are your donuts? This kid had a well-developed sense of humor for New Jersey. Seriously? I thought I told you to get out of here, old man. Yeah, old man. Шлі би ви, хлопці. Nice echo. Your gorillas have personalities of their own, or they just agree with everything you say? Very funny, old man. Very fucking funny. That's hilarious. Yeah, has been Давай, washed up Руш, woke up модник. to go on TV. Tell some jokes about how you got your wife killed or some shit. Yeah, where's the little old Ось гэта ти дарма. Or how you got involved with killers. I own this town, amigo. That's a good line. You practice that in front of the mirror in your underwear? Your father owns this town. Yeah, dear old dad, well-known drug dealer. Я так розумію, гэта нейкі You're nothing but a тутейші chump. Disrespect бандюган. my family. You ain't got the right. Hey, you don't take that. Давай, I шуруй ain't отсюда. taking nothing from him God hasn't already deprived them of. But I might start Воу-воу-воу-воу. anytime. Now say you're sorry. You Say fucking you're sorry. has-been caught, motherfucker. Say you are sorry. Say you're fucking Now look sorry, away from you me. Look away fucking from me. Don't you stare at me. Say you're sorry. Listen to him. Which you want first? Doing that clever, you fucking leather jacket dipshit cop cunt. Так, хто Doing в этих that троих clever. загине I will первым? blow your brains all over this Fuck this counter, every motherfucker. fucking where. Come on, Tony, calm yeah, don't fuck with me, Marty. I'll shoot you as Тоні, well. прибери Don't fuck пукалку. with me. Marty, he ain't fucking kidding. Put the Shut gun the fuck down, up. son. Who the fuck is this? Put the gun down now. Hey. Thank you, thank you. Дякую за Get the зброю. fuck out of here before you get shot. I got you. Who the fuck are you? А то Макс завжди починає з того, що його зброї нема своєї. You coming back for you, Yeah. you fuck. I look forward to it. Stay right here. Stay І right двері here. за You don't know собою you're зачиніть. fucking Yeah, whatever. Давай, давай. Max fucking Payne. How you doing, man? Fucking pain. I'm doing about as good as I look. You don't remember me? Макса справа як звичайно. Pasos. How pasos? Come on, we went to the academy together, man. You don't remember? Почекайте. It's going back a long way, French. I spent 5 years on the beat in the Bronx, working homicide. I nearly got killed, Так. man. I gave Як up. I завсюди, went into private все work. починається з Here, Central America, Brazil, where my family comes Пиття. from. All over. шаргової румки. That's great. Travel, see the world. Yeah, keeps me busy. I take care of people, you know? Proper bodyguarding. Hey, I'm Накиньте working for ще a good стопочку. firm. Давайте. I'm actually here Не on a bit спиняйтесь. of a recruitment drive. Yeah, well, why don't you drive Там on некая off девчина, back я гляжу into the так на sunset Макса, there, поглядываю. It's been nice catching up. At least let me buy you a drink. Yeah, sure. Anybody can buy me a drink. All right.
Two more. Look, this is the way we do it in Brazil, baby. I had to admit, Прийшов I у бар kind of liked the випити, а guy. грошей не взяв. Hey, another round, another round. Max is buying. He had a great set of stories, but I still wasn't interested in becoming a white knight again. А що почалося? What, I don't look like I go to Shakespeare or something? Saúde! Hey, cheers! Ну, Faggot still got something to say to me? Yeah. Fuck off. I don't like spics who tell me to fuck off. Well, good for you. Now fuck off. Don't stare at me, whore. Fuck you, asshole! No dick, asshole! What'd you say? You heard me. I'm not frightened of you. Дівчина навчилася у нашій компанії дренному. Girl sure had balls. I had to give her that. Ну все, хлопці. Дайте керувати. I don't know why I did Я it. вибачаюся, я не мог Guess I never опустити liked ніже, seeing girls на жаль. get hit. But from that moment, I was dead in that town. Dick, we don't douchebags! I hope you all die! Keep your head down! Just like the trumpets. Все? Чи там ще ніхто? Мені здається, там ще ніхто. Так, стоп, де гэта? Модник, Jersey don't change. який б'є дівчин. Так, ладно. Стоп. У нас патроны скончились. Що відбувається? А, гэта мы померли. Я думаю, гэта Макс робить некую вертуху модную. Контроль. Keep your head down! Get up, buddy! Quit playing! А чому ми ляжемо? Just like the trumpets. Get him off me, guys! I can't move! Так, я тебе бачу. Jersey don't change. На просто лисую голову. Нижний брейк. Такое отчувание было, нібито он под музыку бежал. Давай, Макс. Нижний брейк. Все, это уже больше не поднимется. Так, стоп, почекайте. Важная справа. Да ёпт. The bar held a lot of memories for me. Most of them fuzzy, but memories nonetheless. This looked like goodbye. Найс. Ладно, все. Скончені. Нам сюди? Чи... А гэта адкуль збежаў I'd мне? gotten into Здаецца, my ён збег share of зверху. bar внизу. fights, but that night made me wish for any one of those. It ain't often you get nostalgic for getting your ass kicked by 6 sailors on shore leave. Гэта что такое? Golden Gun. Мне якую незвычайную зброю здабылі. Maybe I wanted to die there, amongst the empty bottles, in my slept-in clothes. When you write your life into a tragedy, Так, events это don't десерт always Игл, чи follow що? suit. Я правильно розумію? Tony's gone. Те, що ми зараз подобрали. Макс, не поднимайся. Макс, я не бачу, ты перегораживаешь своим телом. Так, There's light at the end of the tunnel. лежать. There ain't a light. It ain't a tunnel. It's a hole. Это Time было to see what's занадто waiting жестко. outside for us. Well, it ain't gonna be a warm cup of milk and a blowjob. Макс, а ты не хочешь подняться? Что ты робишь? А мы так завсёды теперь будем ходить? The only way my first meeting with Passos could have gone any worse was if he turned a gun on me можно- along with everyone else. I should have Что я realized заробил? partnerships start as they mean to go on. Ну, гэта занадто павольна. Макс, поднимися, калі ласка.
Look, I know you're enjoying this nostalgia trip and all, but come on. Да I я still didn't не remember могу having литерально met худшее. Passos before. But then again, I didn't have any friends стоп. left from those days, and I didn't remember most nights after 6 Все, я p.m. пофиксил. Нормально. Let's go. Жудасная смерть. The place had seen Отпочивай. some good times, if by good times you meant a free and candid exchange of STDs and stepped on cocaine. The drink slowed you down. Так що, нам далей трэба ці? Я памятаю такія дзверы, праз них трэба We праходзіць. could go out the Я service вывушыў. entrance. Нам трэба застацца ў гэтай комнаце і смотреть на сцены, ці нам трэба ісці? А трэба? Ты маеш на ўвазе, што ўсё ж заставацца, так? Ну, гулянне як нібыта падказвае, што трэба заставацца. And walking's gonna Садзіцца за get in your гэты head. стол If we followed the exit signs, we might be all right. і згуляць парцейку ў... Не ведаю, што гэта. На гвинт не падобна. Пойдзем. It's gone on. This is fucked. It's fucked. We are not cool. You ain't gonna be cool in a second. Ну, цяпер ужо гэта сапраўды нагадвае першы. I told you to stop. We're fine. What do you mean we're fine? Хлопцы, у вас Come не on, зашмат? We're not fine. Oh, we're not fine. What's Так, the boss нам gonna трэба find забіць out усіх, we're правильно? sitting out here jerking off when it's Chinese fucking New Year in there? Those were the yours. Hey, your body's in trouble. Фу. I ain't waiting to see who else shows up. Come on. Thought about saying the cops, but this was no time for Да, bad Макс. jokes. Ну харе, што ты робіш? Чакай. Яны гэтага заслугоўвалі. Всё, пойдзем. They ain't gonna make this easy for us, are they? Stay over here. Cover me. Хлопцы нібыта з чацвёртага гэта... He could have been setting me up for a fall, but something told me to stay put and trust him. Ну так, тут такая даволі цікавая рагдол фізіка. Ну яна насамрэч, мне здаецца, яна асабліва і не змянілася з першай і другой часткі. Яна вельмі нагадвае то, як падалі трупы у першых дзвюх частках. Хто застаўся? А ты адкуль? Back in amongst it to help me out of a jam. Гэта быў прыгожы кадр. I live right around the corner. Let's Крыху запыхаўся. The bar was right around the corner from my apartment. It only took a few minutes to get back. Ну ладно, я крышачку згодны наконт таго, што яны праз вось гэтую з'ёмку, яны ўсё ж паказваюць нейкую такую дынаміку, якой не было ў першай і другой частцы. Першая другая частка такая крышачку павольная была. Thanks for noticing. Тут так падзеі хутка развіваюцца. Макс не прасыхаецца. Like what? You know, scratching around, sitting in bars all day. Maybe I just haven't found the right guy to put a bullet through my head yet. I just don't know. I can get you work, Max. Work that only a guy like you can do. Я цяпер упэўніўся, што мы так усё бачым, таму што Макс заўсёды Where do I набуханы. sign up? Сауджи. Это тое, як Макс Пейн бачыць свет. You were the best guy in the academy. And you won medals on the street. Hey, I lost loved ones on the street. Right? Family. More than once. Yeah, I know. Ну, яго сапраўды было цяжкае Leave. жыццё. Start over. You've mourned enough. I ain't a cop no more. And this ain't cop work. This is protecting people in places where the cops ain't too hot.
Макс гэта нешта большае, чым звычайны коп. You, I want on the roof. Гэта нешта накшталт правасуддзя. I want on every doorway. And you guys, I want every fucking corner covered. About that Так, plan. пячонка Макса дакладна пакутуе праз тое, што ён робіць. Meet 100 angry greaseballs. Who's that? Anthony DeMarco is the father of the kid I just shot. Yeah, that looks about right. Гэта што гэта за крыкун? You killed my only А, We gotta get out of here now. я You're зразумеў. not inviting these guys in? When had I ever needed to invite trouble in? It only Я думал, sounded, просто no matter where I нават не hid. будзе пакідаць тут бутэльку, просто зараз ёй Vamos, man, пойдзе. let's go! Друг! Так, мне здаецца, гэта зялёныя прамяні, гэта не света дыскатэка. Хлопцы, вы супраць? Мяне. Так, я памёр, так? Я правильно разумею? Зараз мы паглядзім на шчыток. Што? Макс, Макс, ты як? Неяк ён дзіўна памер. А, то бок хлопец убежаў, а мы засталіся тут, правильно? Вайба першы ма... Ну, дарэчы, нешта крыху нагадваю. Окей. Так, Scotch and pills. зараз. What could possibly go wrong? Давай. Макс. Макс, як заўсёды, тварам ад дзеры. Так, тут быў недзе яшчэ адзін. Вось гэты хлопец. Ага. Так, я разумею, што трэба рабіць. Макс, прыгай. Давай, яшчэ крыху. Воу. Некі бомж з дробовиком. Boy, don't be afraid of the fires. You think they'll hurt you? You think they'll char your skin and char your bones? But it'll make you clean in the long run. The joys of hygiene. Який цікавий персонаж. Я тоді розумію, до речі, гэтаму хлопцу докладно. Come to me, you sinners, you Ти що робиш? Тебе завалять зараз. born in filth and squalor, but today you will be cleansed. Cleansed in fire. З усім поїхав. It was hard seeing Brewer go out like that. But I got to thinking, it was what he was waiting for. Пресеф. A chance to make a difference. At least that's what helps me Brewer. sleep at night. The apartment made me wish I'd got to know Гэта him ягоная better. хата? Ну, ён любіў збіраць розныя рэчы. Гэта мы возьмем. Слухай, зачем ён тут займаўся, дарэчы? Акрамя таго, што еў піцу. Пачакайце. Што будзе, калі я шмальну? Я думаў, гэта зараз усё выбухне. Так нам куды? Ёпта. Так, я туды не хачу. Куды нам ісці-то? Так, не, стоп, мы адсюль прыйшлі. Я зноў заблукаў. Макс яшчэ захрасае у трупах. Ой, бляха. Так, не ў раму, Макс. Тут у людзей страляй. Што ты робіш? Взяў шыбу, разбіў. А што такое? Все, мы памер. Так, я просто не адразу зразумеў, што яны зараз стаялі на даху і трэба іх было забіваць. Я думаю, трэба зноў...
Это ты fucking дай, козёл. Говна ковала. Где вы, бляха, стоите? Так, один готовый. Где еще один? Тихо, Макс, тікай. Мне здається, ми йому шмальнули у вока, і він живий до этого. Это было дивно. Так, заставься опошнить. I didn't have a fancy green light on my gun. Just a Я думаю, stubborn теперь будет desire to наш мат stop those thugs from having their простей. way. I had wanted Там to є ще live один. so bad in years. Для восьми його ми якраз не бачимо. Блін, тепер знов будемо назирати за тим, як бомж буде помирати. Hey, you're fucking dead! Блін, ну як я його зняв. Такий хвацький хлопець. Я тільки тепер зауважу, що його динамітні шашки You think that'll hurt you? і дроти. You think they'll char your skin and char your bones? Ніки типовий редник. But it'll make you clean in the long run. The joys of hygiene! Знов будемо назирати гэтую трагічну сцену. Come to me, you sinners, you evil men! You were born in filth and squalor, but today you will be cleansed. Cleansed in fire! Так, ну тепер буде It наш was мат hard простей. seeing Brewer go out like that. But I got to thinking. Після It was what такого, he як was Брюер waiting усіх for. забив. A chance to make a difference. At least that's what helps me sleep at тихо. night. The apartment made me wish I'd got to know him better. Так, а чому ми не біжимо? А, я зрозумів. Стоп, там ніде було опошнє. Я ще один зелений промінь бачив. Rent was gonna have to be lowered in the building. Не розумію. That was something the tenants committee could thank me for. Ну, гэта нейка ўжо класіка пайшла. Першы Макс Пейн. Ну, The place should have been knocked down years before. такая But my lease turned out to be the трагічна order смерть of для жовніра. demolition. Up and out. Вирішив Scramble усти away from what's Пригожин. left of your life over dead bodies Забрать and с a собой few loose некоторых. roof tiles. If I'd thought things through, I may have sat down and let myself burn right there. Так, назад мы уже не вернемся. Хлопцы, гэтым разом я падрыхтаваны, цяпер я ведаю, дзе дзверы знаходзяцца. Есть яшчэ хто-небудзь? Макс, я не бачу нічога. Все? Опа. Так, откуль голосы? Так, гэта загінуў. Ну слухайте, мне пакуль што падабаецца вось гэта залатая зброя, якую мы здабылі. Пакуль што гэта самае лепшае з таго, што ў нас было. Бачыце, як я налаўчыўся, а? Я ўжо не трапляю тварам у сцену. Бачили, з якою пригожою Felt strange to be Макс, at the вставай. center of Все, it again. копіть Target, лежить. that is. Like an old comedian hearing one last round of applause. А тут є інші прыжки? Ці нам потрібно буде кожен раз так скокати?
airport. Классичный Right on the переворот. Pulaski, pal. Don't look down. Так, нам сюди? Не подобно. А, я зрозумів. Да х... Alright, guys, let's look alive. We're gonna get this prick. Come on, I wanna hear some motivation. Let's go. Зато ён, калі паўзе, даволі трапна страляе. Up there! Up where? Up there! What you bitching? Ай-яй-яй-яй-яй. Oh, there he is! Shoot him! God damn it! Вось гэта ўрыў. Всех забрали? Мы живые. Вельмі реалістично. Я літерально таку позапрошлую суботу робив. Doesn't feel that way. Well, you ain't lost it. Hey, it looks like there might be a way down through the wreck up here. Ну не пинай уже трупы. There were wrecks all around, and not the kind you fix up for a weekend project. These were the wrecks you А crossed можна the неяк road to заскокнуть avoid. сюди без вось... Так, спокуха. Яшчэ не хапала памерці. Ну так... На стыле. And they're always one step ahead. They don't need to second guess us when they're covering Где all кто? the angles. Так, это наш. Правильно? Бляха. Поднимайся. Да боже, да можно спокойно перелезть без вось гэтага. Где кто? Мы, бля, головой долбанулись об эту лухту. Так это наш? Ты наш? Fucking dead! Let's go! Shit, I'm hit! You are so fucking dead! I don't want to die in this shithole. Оборонча поза. Які спритні. Откуль? Так. Я трапив. Як я його? Так, музика напружена скончилась, значить, можна відпочити. Стоп. Я тільки що калаш бачив. Почекайте. Look, I know you're enjoying this nostalgia. Да trip and all, иду, but иду, come on. почекай. Стоп. Тихо, Is тихо. a building compliance meeting up here? How many guys they got? Фух. We got a way down to the street. Ну, все ж відчувається, що так, це дух Макса Пейна. Тобі так зручно стоять? You settling in here? Come on, let's go. Іду. Come on.
These chumps have been chopping up cars around the corner from my apartment for the last year. The ex-cop in me clocked it months ago, but the deadbeat in me didn't give a shit. Я думав, зараз цеглою по голові йому кине. Так, треба роботяг не забить. Так, хватит. Яка напружена гульня. Хлопці, чому вас так шмат? Макс, покинь ты этот калаш. Ці возьми його вже сапраўды нормально в руки. Все? Ты откуда взялся? Стоп. Живы. I'm fine with the leather. This don't show the blood so much. Гэта чий голос зараз був? Макса Пейна? Hidden away for a rainy day. Подхиляемся, крышечку. How's this look? Я табе нават больш скажу, Мета Егор, гэта і цяпер даволі такі... Так, мы знайшлі яшчэ одну залатую зброю. Гэта і цяпер даволі экспірыенс такі неймаверны. Ну, асабліва, ну, я ўсё ж казаў, мне заўсёды падабалася першая і другая частка, і я ў задавальненні зараз вялікім. The guys dead around me were DeMarco's victims as much as I was gonna be. He dangled something irresistible in front of them. Ведаеце што? Я зразумеў. Я дарма вось гэта не зрабіў. Так, атрымаецца? Скрозь плот трапіць. Ага, я зразумеў. У нас не так ужо шмат часу. Бо інакш нашага напарніка забіваюць. Так, мы цяпер на вуліцы. Лысую галаву. Падымайся. Так, он мне у нас патроны скончиваются. Фух. Dead end. But you knew your way around these parts. Let's just get over there. Yeah? Think you need a hand? No, do you? Я так разумею, гэта ўжо блізка да канца гэтага ўзроўню. Let's go, amigo. Like that? Я просто здзіўлюся, калі зараз зноў пачнецца страляніна. Should be a bit quieter in here. Настолькі няспынны экшен. Yeah, I can see why you'd want to leave this place, Max. It's real charming. Isn't it? So look, I got some friends in Queens. We can stay there for a few days. Queens. You want a job yet, Max? So here we were, miles up the Tietze River. Нек. Looking for what? We did not Рэзка. know. Max. Гэта нейкія ўспаміны іхнія, ці што? Ці гэта тое, што будзе далей? Ён нібыта узгадвае нешта. I think they're a group called the Краща Предка. Why'd you tell me they were called the CS? They are. I mean, Fabiana. She was kidnapped by the CS. Слухайце, ведаеце што? Guys that crashed that little party at the stadium. They were a group of paramilitaries. Мы, пэўна, зараз дачакаемся, пакуль вось гэтая катсцэна скончыцца. І давайте паглядзім. Там нехта стрыміць зараз? Why'd they do it?
bus to set the Ведаеце, што stage. можам Шаграэля, Somebody дарэчы, told them we were зарэдзіць. gonna be there with a whole lot of money. Anyway, the money's gone. Just hope we can get the girl back. Хто тут яшчэ Yeah, застаўся? me too. Wonder where the hell she is. You know, there's 5 a чалавек, harbor about 5 half гледачоў. a mile up. Ну, She's gotta карацей, be there. пачакайце It's a known крышачку, Comando зараз Sombra area. You know, if I'd been зарэдзім doing my job Шаграэля, properly, і тады ўжо будзем I wouldn't be сыходзіць. out here in the middle of nowhere looking for some broad who got pinched on my watch. That's Ну, what we слухайце, tell даволі ourselves. дынамічны сёння быў It's all стрым. our fault. Мне I'm спадабалася. serious. By the time they grabbed the girls, I was half Я cut. рады, што я пачаў гэтую I гульню. ain't slipping, man. I'm slipping. Усё ж такі разблакіраваны спаміны пасля першай і другой Work for часткі. private security. We're all Даволі ex-soldiers, прыемна. ex-special forces, ex-cops, ex-good guys. We all have our reasons why we became ex. Maybe now we can put things right. І, ну, нягледзячы на тое, што So that пачатак was быў it, такі was it? крыху Say the дзіўны, magic word з and гэтымі, be absolved з гэтымі of ўсімі sins. тусамі, If only shit with і that нейкай symbol I'd have done it такім years вайбам ago. не зусім, Me, I've been stuck in the past so long, I've forgotten what year it was. ну, не ведаю. Нібыта гэта быў увогуле не Макс Пэйн, а нейкая гэта цяпер, канешне. Over there. Cut the Экшн engine. такі, што Right in. гэта дакладна нагадвае першыя дзве часткі. Don't go anywhere. Макс нават цяпер ходзіць нібыта п'яны. Так, я бачу, што ідзе захоўванне. Спакойна, Макс, спакойна. Всё? Гульня захавалася? Я спадзяюся. Так, карацей. Я, насамрэч, ужо крышачку стаміўся. Я сёння паспаў літаральна, можа, 3 гадзіны. Але вельмі хацелася запусціць стрым. Вельмі хацелася пагуляць у Макса Пэйна. Дзякуй усім, хто сёння прыйшоў. Дзякуй усім, што звіталі на стрым. Было вельмі весела разам з вами праходзіць. Я так разумею, захоўвацца тут не трэба. Тут аўтаматычнае захоўванне. Я, прынамсі, спадзяюся. Хутчэй за ўсё, на наступным стріме будзе не Макс Пэйн. Мы, хутчэй за ўсё, працягнем праходзіць Outer Worlds. Але да Макс Пэйна абавязкова яшчэ вернемся. Не ведаю, калі. Можа, праз пару стрымоў. Але мы дакладна заглянем. Мне вельмі спадабалася. І тэксту... Ну, добра. Я падумаў, можа, і тэксту таксама. Окей. Я згодны. Ну што, давайте патроху скончваць стрым. Анібыль, дзякуй табе вялікі, што быў са мною увесь час. Дзякуй усім, хто прыйшоў ад Багемы. Дзякуй усім, хто быў са мной ад самага пачатку. Спадзяюся, яшчэ пабачымся. І давайте ўсё ж зарэйдзім. Слухайце, ведаеце што? Я бачу, што крывічанка распачала дыск Элізіум. Давайте да яе завітаем, а? Давайте завітаем да яе. Спадзяюся, вы не супраць. Ведаеце, што крывічанка не прымае рэйда. Так, я бачу. Ну што, тады давайте завітаем да Шаграэля. Я думаю, он будзе не супраць. Так, рэйд пачаўся. Я спадзяюся. Усім да пабачэння. Так? Ці стрым яшчэ ідзе? Анрэйд, я націснуў. Я выбачайся, я нешта не тое націснуў. Пачакайце. Всё. Гайс, выбачайце. Гэта мой 3-й стрым. Я яшчэ не ўсё ведаю, як правільна рабіць. Всё, вось цяпер дакладна. Цяпер дакладна ідзе рэйд. Урываемся і вітаемся. А я з вами якраз буду развітвацца.
Да побачення!